Самое важное и цікавое ў рэпартажах наших корреспондентов у эфире навіны Віцебскай вобласці. У студии Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Марафон добрых спраў. У Беларуси стартовала добрачынная новогодняя акция «Наши дети». Атмосфера чараўніцтва, сотни жыхароў и гостей Віцебска объединала агульнагарадская новогодняя акция «Запалим ёлку разом». Итальянские жарсти феерычна завершился 36-й музычный фестиваль імя Салярцінскага. Чароўная атмосфера и счастливые усмешки. Сотни жыхароў и гостей Віцебска объединала агульнагарадская новогодняя акция «Запалим ёлку разом». Старт святочному марафону урачыста далі на плошчы Перамогі. По традыцыі маштабна, ярка і незабыўна. Пачалі з казачнага шэсця. Дзяды Марозы, Снягуркі і іншыя зімовыя персонажы прайшлі па цэнтральнай вуліцы да галоўнай ёлкі Прыдзвінскага краю. У одно імгненне зялёная прыгажуня заззяла тысячамі рознакаляровых агеньчыкаў. Хотелось бы пожелать, чтобы у вас у всех все было хорошо. Было мирно, было здоровье, был достаток, были улыбки, чтобы у каждого дома была елка, у каждого были замечательные желания, которые вы загадаете на новогоднюю ночь, и чтобы они обязательно сбылись. На плошчы Перамогі зладзілі яскравае свята для гараджан і гасцей Віцебска, музычныя віншаванні, атракцыёны і тэматычныя фотазоны. Якія жаданні пад Новы год загадваюць жыхары паўночнага рэгіёна і з якімі эмоцыямі яны сустракаюць 2026. Раскажам у наступных выпусках навін. Традыцыйны святочны марафон добрых спраў. У Беларуси стартовала рэспубліканская навагодняя дабрачынная акция «Наши дети». Сёлета яе галоўнай пляцоўкай стаў гомельскі палацава-паркавы ансамбль. Рэгіёны далучыліся да ўрачыстага старту праз тэлемост онлайн. Прамое ўключэнне адбылося з канцэртнай залы Віцебск. Асноўнай канцэпцыяй рэспубліканскага адкрыцця акцыі стаў зборны вобраз акадэміі добрых спраў як сімвала добра і ўзаемадапамогі, якія аб'ядноўваюць усю Беларусь. Мэта акцыі – аказаць дапамогу і падтрымку дзецям, якія маюць у гэтым асаблівую патрэбу. Прадстаўнікі органаў улады і грамадскіх аб'яднанняў наведаюць дзіцячыя дамы, шматдзетныя, апякунскія і прыёмныя сем'і, цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і дзіцячыя бальніцы. Мерапрыемствы дабрачыннай акцыі «Наши дети» пройдуць па ўсёй краіне до 14 студзеня 2026 года. Проводится целый комплекс мероприятий. Ни один ребенок не останется без внимания. Это наша основная задача, задача взрослых – сделать каждому ребенку праздник. Нужно отметить очень высокую активность взрослых. Это не только представители госорганов, местных органов власти, но это предприятия, организации. Все очень отвлекаются. Общественные организации оказывают большую помощь, проводят благотворительные свои акции, мероприятия. Новогодняя акция – это подарок веселья и радости тем, кому очень нужно наше внимание. Мы поздравляем всех вас с Новым годом и желаем, чтобы у вас было и здоровье, и счастье. Очень рада принимать в сегодняшней акции участие «Наши дети». Сегодня я играю зиму. Акция «Наши дети» действительно соответствует тому, что мы создаем какие-то благотворительные добрые дела. У канцэртнай зале Віцебск юныя гледачы прынялі ўдзел у навагоднім інтэрактыўным мюзікле «Калейдаскоп уяўлення» і змаглі тэлепартавацца ў самыя любімыя і цікавыя казкі, сустрэцца з вядомымі героямі, дапамагчы ім атрымаць перамогу над злом. А яшчэ даведаліся, як стаць шчаслівымі і падзяліцца сваім шчасцем у тэатралізаваным прадстаўленні пад назвай «Навагодні бум» або музычна-гульнявое настаўленне да шчасця. Старту рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Наши дети» прысвяцілі гарадскую святочную праграму «Чараўніцтва ля навагодняй ёлкі». Яна сабрала дзяцей са шматдзетных, апякунскіх і прыёмных сем'яў, дзяцей з інваліднасцю. Для іх падрыхтавалі насычаную праграму, чароўную сустрэчу з Дзедам Марозам, Снягуркай і казачнымі персанажамі, гульні з роставымі лялькамі, танцавальна-музычны флэшмоб, канцэртныя нумары, фотазону і навагодні куфэрак жаданняў. Дарослыя звярнуліся да ўдзельнікаў свята з цёплымі пажаданнямі і уручили детям новогодние подарунки. Депутатский корпус, органы власти и просто взрослые неравнодушные люди пришли в этот замечательный зал поздравить детей с наступающим праздником, подарить им хорошее, яркое зимнее настроение, согреть их своим душевным теплом, подарить им заботу и подарить новогодние подарки. Атмосфера праздника очень красиво, мне нравится, очень много
веселого, разные фигуры, дети, которые наряжаются в это. Ну, прикольно. Мне больше всего понравился Дед Мороз со Снегурочкой и атмосфера, когда там представлялись, ну и развлекали нас. У гэтыя пераднавагоднія дні дарослыя імкнуцца выканаць мары і жаданні кожнага дзіцяці, не пакінуўшы без увагі і падарункаў усіх, хто мае патрэбу ў асаблівай падтрымцы і клопаце. Вяршыня патрыятызму. Маштабным злётам адзначылі 5годдзя ўтварэння грамадскага аб'яднання «Патрыёты Беларусі». У праграме «Аўтапрабег. Дыялог на адкрытай кафедры», старт акцыі «Рэспубліканская ёлачка жаданняў» і тэматычны канцэрт. Пра тое, што яднае беларусаў, у матэрыяле Сергея Іскола. Плошча сцяга і герба ў Віцебску – месца сілы сапраўдных патрыётаў. Менавіта тут стартаваў абласны злёт «Вяршыня». За 5гадовую гісторыю у актыве грамадскага аб'яднання «Патрыёты Беларусі» шмат значных праектаў і брэндавых акцый. Сімвалічна, што арганізацыя з'явілася ў 2020-м. У няпростай сітуацыі людзі згуртаваліся, сталі на абарону дзяржавы і сваім прыкладам паказалі, хто такія сапраўдныя беларусы. Как сказал Александр Григорьевич, наш президент, что патриота может воспитать только патриот. И вот действительно, объединив, мы видим здесь и наши вузы, и наши предприятия, то есть те люди, которые умеют за собой вести. Это важно. Мы будем стремиться дальше, развивать нашу организацию для того, чтобы как можно больше патриотов вошли в наши ряды и делали те добрые дела, которые необходимы сегодня нашей Беларуси, нашему Витебскому региону, в целом всей нашей стране. У каждого должно быть доброе сердце, у каждого должна быть честная, открытая позиция, без фальши, как мы говорим, потому что сегодня важно зваться белорусом, сегодня важно ценить то, что дает сегодня государство, и важно защищать и быть единым целым. Любоў да радзімы, павага да дзяржаўных сімвалаў і згуртаванасць. За 5 гадоў аднадумцы праехалі тысячы кіламетраў па розных кутках краіны. Традыцыйны аўтапрабег за адзіную Беларусь збірае ўсё больш удзельнікаў, якія ўпэўнены, што сіла ў тым, каб быць разам, мець агульныя мэты, ідэі і памкненні. Падчас адкрытай кафедры ў абласной бібліятэцы імя Леніна абмеркавалі важнае, як не згубіцца ў патоку інфармацыі, чаму захаванне гістарычнай праўды – аснова нацыянальнай ідэнтычнасці і якія каштоўнасці аб'ядноўваюць беларусаў. Сустрэча з экспертамі сабрала ў зале аншлаг і расставіла кропкі над «и». Уважительное отношение к своему историческому прошлому, каждому памятному месту, которое есть в нашей стране, каждой фамилии героя Великой Отечественной войны и героев трудовых побед. Зная хорошо историю своего народа, гордиться своим народом и продолжать лучшие традиции, которые и называются преемственность поколений. Удзельнікі абласнога злёту далі старт пераднавагодняй акцыі «Рэспубліканская ёлачка жаданняў». Падарункі напярэдадні свята атрымаюць больш за 300 выхаванцаў дзіцячых дамоў і дамоў-інтэрнатаў паўночнага рэгіёна. Вобраз добрых чараўнікоў патрыёты Беларусі прыміраюць на сябе не ўпершыню, выканаць самыя запаветныя жаданні дзяцей – миссия агульная. Это настолько сплочает, вот эта вот доброта, и все хотят помочь, дополняют эти подарки. Это такой вот, понимаете, энергообмен происходит между дарителем и ребенком. Дети не знают, кто дарит, то есть это как бы Дед Мороз приносит эти подарки, но люди пытаются вложить свою душу вот в этот подарок. Ярким фіналам патрыятычнага злёту стаў тэматычны канцэрт. Тут выказалі слова ўдзячнасці актывістам, партнёрам і добрым сябрам арганізацыі. За непаўторную атмасферу адказвалі артысты, іх выступленні выклікалі жаданне падпяваць і усміхацца, не абышлося без момантаў, кранальных да слёз. Рабіць добрыя справы, ведаць сваю гісторыю, абараняць інтарэсы дзяржавы і заставацца сапраўднымі патрыётамі краіны. Вось яна формула паспяховай будучыні і росквіту Беларусі. Сергей Іскол, Яўген Тарбенка, навіны, Віцебск.
Да іншых тэм. Навацыі Кодекса грамадзянскай судавытворчасці абмеркавалі ў Віцебску. Інфармацыйна-прававая канферэнцыя сабрала ў ВДУ імя Машэрава прадстаўнікоў судовай сістэмы в обласці, юрыстаў і студэнтаў юрыдычнага факультэта. З 1 студзеня 2026 года ўступае ў сілу Кодекс грамадзянскай судавытворчасці. Істотныя змяненні ўносяцца ў дзеючае гаспадарчае працэсуальнае заканадаўства. Устанаўліваюцца адзіныя правілы разгляду грамадзянскіх спраў у судах. Змяняецца працэдура судовага вырашэння эканамічных спрэчак. Пачне працаваць апеляцыйны эканамічны суд. А натарыусы пашыраць пералік дзеянняў, якія будуць здзяйсняцца аддалена з выкарыстаннем лічбавых тэхналогій. Новый кодекс, он что-то дополняет. То есть предоставляет больше инструментарий для юристов, да. Больше упор делает в добровольное урегулирование споров. Для того, чтобы решения, которые принимали общие и экономические суды, были справедливыми, исполнимыми и понятными для людей. Работа по рассмотрению апелляционных жалоб на решения экономических судов областей города Минска, не вступившая в законную силу, кассационных жалоб на решение, вступившее в законную силу. Эта работа начнет проводиться непосредственно с 1 января 2026 года, в том числе те дела, которые были начаты, но не завершены до 1 января 2026 года. Соответственно, те апелляционные жалобы, которые поступают в экономические суды областей города Минска, но не будут рассмотрены к 1 января 2026 года, они будут переданы для рассмотрения в апелляционный экономический суд. Інфармацыйна-прававую канферэнцыю арганізавалі эканамічны суд Віцебскай вобласці і абласное аддзяленне Беларускага рэспубліканскага саюза юрыстаў з мэтай павышэння прававой адукаванасці, тлумачэння заканадаўства і яго асноўных навацый. Каб Новы год быў бяспечным, стартавала прафілактычная акцыя Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Ратаўнікі нагадаюць жыхарам паўночнага рэгіёна правілы выкарыстання піратэхнікі, устаноўкі і ўпрыгожвання навагодняй ёлкі. Акрамя таго, супрацоўнікі МНС будуць пільна сачыць за выкананнем мер бяспекі падчас святочных мерапрыемстваў, асабліва ў месцах з масавым знаходжаннем людзей. Акция охватит учреждения образования и места массового пребывания людей. Особое внимание будет уделено разъяснительной работе и информированию населения, чтобы праздничные дни прошли безопасно. Все мероприятия пройдут в интерактивной форме, а спасатели традиционно подойдут к обучению творчески, превращая уроки безопасности в интересные и полезные встречи. Прафілактычная акцыя МНС «Бяспечны Новы год» працягнецца да 7 студзеня 2026 года, каб святы прайшлі спакойна і без надзвычайных здарэнняў. Слізкі сезон адкрыты. На Віцебшчыне з'явіліся першыя ахвяры галалёду. За апошнія 3 тыдні ў рэгіёне зарэгістраваны амаль 200 выпадкаў галалёдных і халадовых траўмаў. Колькасць зваротаў да медыкаў значна павялічылася ў мінулыя выхадныя. Наступствы капрызаў надвор'я несуцяшальныя. Вывіхі, удары, расцяжэнні, пераломы. На прыёме ў спецыялістаў траўматалагічнага пункта Віцебскай гарадской клінічнай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі пацыенты з рознымі дыягназамі. Выпал снег, плюс еще такая погода у нас, то плюс, то минус. И получилось так, что я не заметила гололед. И вышла на велосипед, на тренировку. И получилось так, что не заметила и упала. Весь этот велосипед упал мне на ногу, то есть на мышцу верхней части. Всегда смотрите прогноз погоды перед тем, как выходить на улицу. Если обещают нулевую температуру, -1, там, где качели такие -1, +1, то всегда, то есть, готовьтесь к гололеду, потому что будет скользко, одевайте обувь на широкой ребристой подошве, которая не скользит, двигайтесь осторожно, небольшими шажками, обходите темные какие-то углы, подворотни, где можно поскользнуться, выбирайте освещенные дорожки, не спешите. З надыходам халадоў жыхарам паўночнага рэгіёна ўсё часцей бывае неабходная дапамога медыкаў. Да росту траўматызму прыводзіць рэзкая змена тэмператур. Самымі небяспечнымі месцамі ў перыяд замаразкаў лічацца прыступкі пад'ездаў і падземных пераходаў, прыпынкі грамадскага транспарту і горкі. Медыкі нагадваюць, у галалёд неабходна быць асабліва уважлівымі і асцярожнымі, асабліва людзям пажылога ўзросту.
Работники банка застераглі жанчыну ад махляроў. На мобильный телефон 46-гадовай віцяблянкі з замежнага нумара патэлефанавалі па адпрацаванай схеме установкі домафона. Яе пераканалі прадыктаваць код з СМС. Жанчына пачала падазраваць, што гаварыла з ашуканцамі, патэлефанавала ў банк і заплагавала свой рахунак. Аднак аферысты аказаліся настойлівымі і працягнулі апрацоўваць ахвяру толькі па іншых схемах падману. Спустя время в Вайбере женщине позвонил мужчина, представившись правоохранителем, что в одном из банков на ее имя открыт счет на сумму 44 тысячи рублей, которые переведены на финансирование террористической деятельности. В течение дня женщины несколько раз связывались в мессенджере и убедили ее перевести реальные деньги с заблокированного счета 15 тысяч рублей. Остановили витебчанку работники банка, вызвав милицию. Праваахоўнікі нагадваюць, калі вам тэлефануюць невядомыя і прадстаўляюцца праваахоўнікамі, прадстаўнікамі аператара сотавай сувязі, банка, камунальных арганізацый і просяць прадыктаваць код, які прыйшоў на тэлефон, або здзейсніць якія-небудзь маніпуляцыі з фінансамі, неадкладна спыніце размову і паведаміце ў міліцыю. Італьянскія жарсці – феерычны фінал 36-го музычнага фестывалю імя Івана Салярцінскага. Опера П'етра Масканьі «Вясковы гонар» на сцэне Віцебскай абласной філармоніі. У суправаджэнні Дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора, народнага артыста Беларусі Александра Анісімова. На сцэне таксама заслужаныя калектывы Рэспублікі Беларусь, акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі і Магілёўская гарадская капэла. У галоўных ролях вядомыя салісты з Італіі і Беларусі. Напярэдадні оперу ў такім канцэртным фармаце і саставе ўдзельнікаў прэзентавалі ў Мінску і ўпершыню ў паўночнай сталіцы. Эмацыянальная гісторыя кахання і жарсці, зразумелая без перакладу, дастойная яркая кода музычнага фестывалю імя Ивана Солярцинского. Его память, которая живет здесь, в Витебске, она совершенно уникальная. И она достойна этого человека. Дни, которые посвящены Солярцинскому, они не только являются днями концертов интересных исполнителей, молодых, знаменитых, будущих знаменитостей. Но я знаю, что многие есть интересные лекции, есть интересные встречи, и не только с музыкой, но и с художниками и так далее. Поэтому мои визиты в Витебск только по этому случаю, других у меня возможностей нет, они для меня ценны. Мы, конечно, очень рады, что такой прекрасный проект получился. И надеемся, конечно, что вам всем понравится. Это вот мы прикладывали все усилия, несмотря на трудности, на сложности. И надеемся от всего сердца, что будет для всех красиво, интересно. Надеемся, что наше сотрудничество продолжается. Віцебская публіка адкрыта да творчых прэм'ер. Шчыра і цёпла прымае італьянскіх музыкантаў. Напярэдадні з аншлагам прайшоў канцэрт эстраднага выканаўцы Рыкарда Фарэзі. Опера выклікала агульнае захапленне. Сумесным музычным праектам «Быць» адзначылі прадстаўнікі дыпламатычнай місіі. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Матчам тура стаў баскетбольны паядынак паміж віцебскім «Рубонам» і магілёўскім «Барысфенам». Сапернік прыехаў у абласны цэнтр як лідар розыгрышу і вёў па ходзе паядынку. Віцябляне арганізавалі пагоню і ліквідавалі ачковы гандыкап. Тым не менш, выявіць мацнейшага ў асноўны час у каманд не атрымалася. Спатрэбіўся авертайм. Падрабязней раскажа Сергей Мисурагин. У сёлетнім чэмпіянаце каманды сустракаліся двойчы. У асабістай спрэчцы перавага на баку Барысфена. Віцябляне не могуць абыграць апанента. Тым не менш, будзем спадзявацца, што гульня атрымаецца ў партыі, бо для віцяблян усходні сусед прынцыповы сапернік. Усе паядынкі з магілёўчанамі ў рубонаўцаў праходзяць у бескампраміснай барацьбе. У мінулым сезоне віцябляне здолелі абыграць усходняга суседа. Сёлета не атрымліваецца. Рулявы рубонаўцаў Руслан Байдакоў тлумачыць гэта траўмамі ігракоў стартавай пяцёркі. 3 лидирующих игрока, которые были травмированы, они до сих пор травмированы. Все наши игры последние, что мы играем неплохо, но хватает нас буквально на 3 четверти, а потом, когда действительно идет борьба опыта, характеров, и лидерства, мы в этом начинаем уступать. Пасля мінулагодняга няўдалага сезона магілёўчане задумалі перабудову каманды. Гэта дало вынік. У Витебск барысфенаўцы прыехалі ў якасці лідера чэмпіянату. С нами будут всегда хорошие игры, сложные игры.
И мы будем максимально пытаться добиваться результата. Для нас это тоже принципиально. Как я уже говорил, мы на протяжении многих уже лет пока между собой, наверное, показываем неплохой баскетбол и для зрителей, и для себя. Тым часам гаспадары слаба правялі стартавую чвэрць, падводзілі недакладныя кідкі з блізкай дыстанцыі. Сапернік скарыстаўся гэтым і вырваўся наперад 27-13. Рубонаўцы дабавілі ў руху і ў другой чвэрці скарацілі адставанне. Напрыканцы сустрэчы рубонаўцы выйшлі наперад 73-70. Магілёўчане змаглі адыграцца і перавесці паядынак у авертайм. Там перавага была на баку гасцей. Рубон пацярпеў крыўднае паражэнне 83-85. Сергей Мсурагін, Сергей Залынскі, навіны Віцебск. Важные и самые цікавые новины с жыцця Витебской области доступны ў интернете. Особные сюжеты и целые выпуски новин, актуальные и популярные проекты телерадиокомпании «Витебск» можно знайсці на официальном сайте vtv.by. Заходите и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Долучайтесь до нас у социальных сетках и мессенджерах. На гэтым выпуск новин завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Убачымся у эфиры. По информации Витебска-Облагидромета, у ближайшие сутки по области воблачно, ночью и раніцай месцамі невялікія ападкі, дождь, мокрый снег, слабый гололед. Днем без істотных ападкаў, месцамі туман, на асобных участках дарог гололедица. Ветер заходний, паўднёва-заходний 3,8 метров за секунду. Температура паветра ночью -3 + 2, днем +1 +6. У Витебску воблачно, ночью и раніцай невялікія ападкі, дождь, мокрый снег, днем без істотных ападкаў, слабый туман, на асобных участках дарог гололедица. Ветер заходний, паўднёва-заходний 3,8 метров за секунду. Температура паветра ночью +1 + 3, днем +2 + 4.